У гонар каго міжнароднае свята першага красавіка? Па-беларуску гэтага галоўнага героя можна назваць розным чынам. Спытаемся у менчукоў на вуліцы, хто такі конь Божы. Ведаеце, нават ідэі няма. Даже не знаю, конь Божий. Конь? Не ведаю. Цяжка ўё. Падказка, што выраз звязаны з першым красавіка, дапамагае няшмат. Ну, гэта смешнае, мабыць, нешта, да? Урэшце, ад роспачы журналістка зводзіць рэспандэнтаў з тропу. Какие ассоциации? Может быть, некие мифичные? Каких мифических? Ну, пускай будет какой-нибудь единорог Пегас. Троянский конь. Шутки, юмор, близки литературе, творчеству. Может быть, этот конь Божий, он и есть Пегас, да? Да гонару некаторых яны раскусілі журналісцкую падступнасць. Единорог маловероятно. Так, малаімаверна, выраз конь Божы біблійнага паходжання. І так, на першае ўражанне ён гучыць пашанотліва і зусім някрыўдна. Адкуль паходзіць? Ісусавым транспартам быў асёл. Вось яго метафарычна і называюць канём Божым, канём Ісусавым. Выраз конь Божы старадаўні і характэрна беларускі. Нашыя суседзі ідэнтычнага не маюць. Шкада, што ён прызабыўся, хоць ёсць нават у творах школьнай праграмы. А мы дапаможам нашым суразмоўцам, падказаўшы синонімічны выраз больш празрысты. Але ім усё адно цяжка. Пусть коли на человека кажется, осел маляван. Вопрос, видите, учила, а ничего этого не знаю. Ну, я разумею, то есть, мабуть, чоловік, який красується, хоче виглядати лепш, чим він є на самой справі. Ну, блин, вот серьезно, даже не знаю, как бы про какого-нибудь растерянного человека, который никогда не может ничего сделать. Усё ж былі і правільныя адказы. Ёсць іншы синонімічний вираз, який обозначає, в принципі, те саме. І він гучить так, як осел маляваний. Осел маляваний. Теперь все понятно. Ну что, человек глупый. Нейкі трохі, як это, па-русски не ад мира сяго, ну, нейкі з прыбамбасамі чалавек. Ну, прыдуркаваты, ну, трохі не без гэтага. А выраз «асёл маляваны» паводле піянера даследаванняў беларускай фразеалогіі Фёдора Янкоўскага пайшоў ад вандроўных цыркаў з размаляванымі, расфарбаванымі асламі. Маўляў, і пад тэатральным грымам асёл маляваны застаецца аслом. Ну, зрэшты, асёл, як жывёла сваім інтэлектам, не заслугоўвае на званне дурнога, але цяпер ужо нічога не зробіш. Натуральна, маем безліч не толькі выразаў, але і словаў апісаць неразумнага чалавека. Дурань, дурны, дурніца, абэлтух, грубаватае слова «боўдзіла» і даволі мяккае «недарэка», ці перанесеныя з матэрыяльнага свету «доўбня», «халява», апяяны намі нядаўна тут раней «таўкач» і многія іншыя. А спытайма людзей пра такія синонімы. Ну, придурок. Да, когда надо сказать, оно вспоминается легко. А когда просят, то сложно вспомнить. Во як крыўдныя словы не прыходзяць у галаву самі сабою. Або калі прыходзяць, то нейкія няправільныя. Как бы сразу в голову лезут совсем другие слова. Наприклад? Лучше не... Цензурные. Да. А беларуская мова дазваляе выказваць эмоцыі без нецэнзуршчыны. Вось гэтая спадарня, маючы смак да мовы, прыпамінае. От мне сейчас у галаву не прыйдзе, але вот што я люблю па-беларуску, надта слово «лайдак». На жаль, лайдак крыху іншая чалавечая рыса. Падкажам наўпрост. А такое слово «ёлупень». Ой, ну, конечно, вельмі падыходзіць. Да, ёлупень, белорусское, по-моему, слово, да, ёлупень, да. Ой, да, точно, ёлупень. Есть такое белорусское слово, цудоўное, да, ёлупень. Но мне кажется, оно немножко обидное, нет? Ёлуп або ёлупень характэрна беларускае і таксама украінскае слова. Сакавітае, пагадзіцеся. Лінгвісты дагэтуль спрачаюцца пра яго паходжанне. А вось сёе-тое пра геаграфію ёлупня. А ёлупень, чулі такое? Так, чула. Але вельмі рэдка. У нас у маім горадзе, напрыклад, не вельмі часта яно выкарыстоўваецца. Я не з Мінску, таму не вельмі
Не вельмі ведаю, як часта тут яно выкарыстоўваецца. Дзяўчына, як высветлілася, з горадні. Там ёлупняў няма, так што не зусім ясна, хто ж там святкуе 1 красавіка. І ўвага, у беларускай мове дурны і дурань абазначаюць адно і тое самае. У расійскай жа літаратурнай мове асноўнае значэнне слова «дурной» то же, што і плохой. Вось жа, каб не памыліцца, падбірайма беларускаму дурню беларускія ж сінонімы. З днём коня Божага!